Добрый дзень усім добрым людзям. Кожны, хто працуе з электрычнасцю, ён павінен працаваць бяспечна, каб не трапіць пад напружанне. А напружанне, як яго пакратаць, калі оно без смаку, без паху, без колеру. Таму ёсць розныя у нас індыкатарныя отвёрткі. Вось, напрыклад, гэта первая індыкатарная отвёртка ад часоў Савецкага Звязу. Такая у меня яшчэ ёсць у карбалітавым корпусе карычневая. Ну, гэта вось такі неонавы. Гэта ўжо больш сучасны. Кажуць нават, што яно зроблена ў Нямецчыне. Ну і ёсць, зразумела, бескантактныя розныя індыкатарныя такія індыкатары, якія дазваляюць нам бескантактна, прыкладна апрэдзеліць то, што ёсць напружанне, але няма. Некалі нават вось такімі прыпаиваліся правады і такімі неонкамі карысталіся. Уже больш такія дасведчаныя наладчыкі. Яны бралі рэлюшку на 380 вольт, падпаивалі на катушку правады 2 штукі і так правяралі. Калі добра хлопае, гэта 380, калі гудзіць, гэта 220. Але гэтымі індыкатарамі, мы паглядзім, ці ёсць ці няма напружання, але 380 альбо прамое мы не паглядзім, на жаль. Таму я выкарыстоўваю іншыя указатели. Больш інфарматыўны гэта вось у нас тэстар электрычны. Ён нам паказвае шмат усяго, але ім не вельмі добра карыстацца, таму што ён павінен на нечым стаяць, а ты 2 шчупамі глядзіш, а калі ты працуеш са шчытком, альбо там, дзе яшчэ ў іншым месцы труднадасягальным, то не бачна, трэба ўдваіх. Потым да мяне некалі трапіў вось такі паказальнік напружання. Іх робіць у нас у Беларусі. Тоже, дарэчы, нармалёвая рэч, можна працаваць. Але у меня іх было штук з десятак, яны ломяцца, яны потым перастаюць працаваць, і хапае, максімум на год, на паўгады. Хапае, ломяцца ўвесь час гэтыя кабеля, там нешта кандэнсатары адпаиваюцца, высыхаюць, і перастае працаваць. Але калі ў гаспадарцы ўся вядома трымаць, калі вы не працуеце часта з ёю, вось таксама можна параіць. Яна недарагая, прыкладна $10. Аднойчы да мяне трапіў вось такі паказальнік напружання УНК-04. І ён у мяне працаваў 15 гадоў. Я быў ім вельмі задаволены. Адзінае, што ў яго за столькі гадоў працы, гэта увесь час тут адрываліся драты, я іх перапаиваў. Тут адрываліся драты, кабель гэты. Вось зараз на двары -4, ён такі каляны. Мне вельмі зручна на двары карыстацца, але функцыянал у яго вельмі добры. Ён паказвае нам і 380, і палярнасць, і 12 вольт, і проста можна карыстацца, вось гэта будзе гары дыёд, як пробнік, вось як гэтыя пробнікі. Добрая рэч, я бы і працаваў бы увесь час, калі б далей я ее крыху рамантаваў і працаваў. Але аднойчы я мераў 380, і яна стрэльнула, і з яе пайшоў дым з гэтага майго паказальніка напружання. Тут усё ў мяне стала чорным ад выбуху. Вось тут зараз я достану таксама. Я паказаў сыну, а ён у мяне майстар. Ён паглядзеў: папа, пагарэлі ўсе дарожкі. Шанец нейкі ёсць. Ён прыпаяўся замест дарожак вось гэтымі дратамі. Мы яе ўключылі. На жаль, нічога не атрымалася. Яна ўжо тут ёсць розныя працэсары, нейкія мікрасхемы. Згарэла так згарэла. Маючы досвід працы з такім паказальнікам напружання, я такі шукаў, бо я быў вельмі задаволены. Але, на жаль, іх уже вытворчасці такой няма. Ёсць ужо іншыя, я набыў. Таксама гэта ж кантора робіць электрапрыбор. Вось так ён выглядае, уже больш сучасны, і тут уже больш функцый, прычым яны нават бываюць і лічбавыя такія. І вось ззаду на гэтай упакоўцы, на скрынцы, тут у нас паказана, што яны робяць. Галоўнае маё было такое умову, каб не было батарэек, элементаў пітання, таму што гэта не вельмі зручна, яны бываюць сканчаюцца, потым пачынаюць глючыць. Таму, як і быў раней паказальнік, такі я і вырашыў узяць.
У мне яшчэ дастаткова сюды плюс такі як подсветка зоны працы. Бачыце тут што ёсць. Ну гэта зразумела 660 вольт да метр 440 380. Вось і напрыклад як гэта кола фазаў, гэта яны круціцца можна. Так. Ну і ўсё. Гэтага для працы электраманцёрам, электрамантажнікам дастаткова. І прычым усе гэтыя рэчы, яны зроблены, вось, каля ласка, па ГОСТу. Тут усё яно нам распавялі, гэтыя вытворцы. Ну і такая вось скрыначка. Усё упаковано ў такі чахол жоўтага колеру яркага, і гэта добра, таму што калі працуеш, увесь рыштунак павінен быць заўважны, было бачна. Вось ён такі чырвоненькага колеру, файны, і калі паглядзець, дрот тут, які злучаецца з шчупом, ён дастаткова, нават на марозе, ён дастаткова гібкі. Калі гэты вось акалеў, каляны, то гэты не. Гэта все добра. Зараз я пакажу, як ён працуе далей. Ну вось, учора ўвечары я зараджаў, яшчэ працуе подсветка зоны працы. Зараз стабілізатор паказвае напружанне 165 уваход, 226, 225 выхад. Паглядзім, што пакажа індыкатор. Пасля стабілізатора вось ён і паказвае нам 220. І яна так дастаткова громка дае гук, каб было чутна. Але гэта сын я разбіраў і падкручваў. Адразу яно была не такая тональнасць. Гэта перад стабілізатарам, но, шчыра кажучы, не адрозніваецца 160 вольт, што 225. Все равно небяспечна. Ну, гэта яе такі прынцып. Гэта ж не цифровое, не лічбавы. Вось, дарэчы, як працуе беларускі. За паказальнік напружання. Вось, калі ласка. Таксама няма розніцы, дзе 160, дзе 220. Зараз паспрабую, вось, напрыклад, цепь празваніць. Тут яно, так што у нас тут гарыць вось гэты дыёдзік чырвоны. І гук як бы ёсць, але ён ледзь чутны. Ледь чутно. Вось такі. Калі вось гэта празвонка давала ого-го, было добра чутно. Тут я не ведаю, як гэта нам, што там падкручваць, каб яно добра працавала. Ну а так, добрая празвонка, тут прыкладна нават болей чым метр, можа метр з 10 даўжыня вось гэтага гібкага дроту. Тут такія сальнікі гумавыя, каб не пераламіліся, таму што тут яны былі, але такія жорсткія. Звычайна па ім увесь час дрот і ламаўся. Вось, будзем карыстацца вось гэтым паказальнікам. Усім раю. Набыў я яго, дарэчы, прыкладна $30 ён каштаваў. Ну, каму не трэба такі прафесійны, можна звярнуць увагу вось на такі пробнік. Таксама спатрэбіцца ў гаспадарцы, і ён не надта дорага каштуе, у 3 разы дзешавей. Усім усяго найлепшага, бяспечнай працы. Беражыце сябе.